Терра Марія шляхам легіянера Марыі. Хвала Єсусу Христу, зноў на хвалях Радыё Марыя Легіён Марыі. І сёння мы сабраліся ў такім складзе. Сёння до нас завіталі брат Алесь і сестра Лідія. Это легіянеры Марыі, скажем так, з Магілёва, бо гэта іх агульная радзіма. І сёння у нас будзе такі рэгіянальны дух. Сёння будзем сведчыць, распавядаць пра нашу працу, пра пакліканне, як заўсёды. І, конечно ж, пра Найсвяцейшую Панну Марыю. Вядома, што злога духа немагчыма перамагчы на яго тэрыторыі. Ведаем, што ён мацнейшы за чалавека, і напрамую ўступаць у барацьбу з ім гэта вельмі небяспечна. Вось. Бог пасылае нам дапамогу у гэтым змаганні Найсвяцейшую Панну Марыю. І ён хоча, каб мы змагаліся і не толькі змагаліся, а найперш перамаглі. У гэтай барацьбе шмат векавой і шмат тысячагадовай барацьбе чалавецтва, якой мы таксама ўдзельнічаем. І для гэтага ён дае нам такую прыладу, найдасканалейшую прыладу, гэта дапамогу Найсвяцейшай Панны Марыі. І як ён вучыць пра святого Людовіка де Монфора, каб быць найбольш паспяховым у гэтым змаганні, трэба сябе аддаць цалкам і прысвяціць Марыі. Так, калі вобразна, то увайсці у зямлю Марыі, якой з'яўляецца безаганнае сэрца. Менавіта там злы дух не можа нам нашкодзіць, ён не будзе мець над намі улады, і менавіта вось узброіўшыся такім чынам, мы можам весці паспяховую барацьбу з ім і перамагаць. І вось сённяшнія сведчанні, яны будуць якраз на гэтую тэму, на тое, як нашы браты і сёстры робяць гэта, робячы выклік самым моцным дзеяннем злога духа, а менавіта выклік смерці, якую ён хоча сеяць сярод нашага народа. Вось, таму, калі ласка, зараз нам вельмі цікавая гісторыя раскажаць наша сестра Лідія. Паслухаем, што яна скажа. Хвала Христу, шаноўныя слухачы і той, хто нас глядзіць на YouTube-канале. Я з'яўляюся намеснікам старшыні прэзідыю Маці Божай Фацімскай, горад Магілёў. У легіёне я з 2022 года. Можна так сказаць, зусім нядоўга, але з самага пачатку я сваё пакліканне атрымала яшчэ ў дзяцінстве. Я гэта зразумела не адразу, а потым, калі ўжо прыйшоў адпаведны досвед рэлігійны, малітоўны. Я з дзяцінства неяк так чула адносілася да людзей, да жывёл, да праблем чалавека. І з дзяцінства марыла, як бы гэта не гучала дзіўна для вас, марыла служыць у войску. Марыла захоўваць нашу бацькаўшчыну, дапамагаць ёй усімі сваімі сіламі. Потым, з цягам часам, я ўжо зразумела, што Марыя, уже любячы мяне бязмежна на тым этапе майго жыцця, яна мяне абараніла ад гэтага занятку і запрасіла, паклікала мяне ў легіён. У легіён я прыйшла, дзякуючы сестры Дануты. Зараз яна ўжо адышла ў вечнасць. На жаль, яна мяне папрасіла прыйсці, проста пасядзець, паслухаць. Пра легіён я чула, але асабліва так не цікавілася ім. Ну, я адразу пагадзілася, не задумваючыся, таму што гэта ўжо было адказ на Божае пакліканне служыць у войску Марыі.
Калі я прыйшла, я адразу зразумела аб тым, што гэтае месца маё. Мае мары здзейсніліся з дзяцінства, як я марыла быць вайсковым чалавекам, я так ім і сталася. І з самых першых хвіліны я пачала, нават яшчэ будучы на іспыце, актыўна працаваць на апостольскі рух. Размаўляла з людзьмі ў касцёле, дзяжурыла і малу-памалу прыйшла да той дзейнасці, якую я зараз выконваю. Гэта моя асноўная дзейнасць. Яна вельмі нелёгкая і вельмі небяспечная, але вельмі важная для ўсіх нас, за якую я, конечно, бы хацела звярнуць увагу, наколькі гэта важна. Моя дзейнасць складваецца ў тым, што я служу ў шпіталі хуткай дапамогі ў горадзе Магілёве. Гэты шпіталь, там шмат ёсць аддзяленняў, но канкрэтна я займаюся жанчынамі, якія прыйшлі на аборт. Гэта такое незвычайная дзейнасць, але мне, так сказаць, неабходнасць. Так склалася ў маім жыцці, што я сама ледзь не зрабіла такі кепскі ўчынак. Моя бабуля ў свой час у савецкі, калі не было рэлігійнага выхавання, таксама ўсё ж такі зрабіла гэты ўчынак. Вось, і я служу там, размаўляю з жанчынамі кожны дзень. На тыдні, калі атрымліваецца кожны дзень, і на тыдні ў сераду альбо ў пятніцу, калі няма вольнага часу. Размова кожны раз складваецца вельмі цяжка. Кожны раз хвалююся пры сустрэчы з жанчынамі. Адзін выпадак не падобны на другі. Бывает, што добра ідуць з табой на размову, другія не хочуць, але мы ўсё роўна ходзім, нават калі там нікога няма. Чаму? Таму нашай малітоўнай падтрымцы і ласкі Маці Божай нашай, Панны Марыі, неабходна ўсім людзям, якія там ляжаць з іншымі хваробамі, і таксама лекарам, якія таксама патрабуюць ад нас малітоўнай падтрымцы. За перыяд майго служэння ў легіёне Марыя і малітоўнай працы, апостольскай працы ў абартарыі у мяне ёсць такія яскравыя моманты сведчання, калі я сапраўды заўважыла, што Бог дзейнічае праз мяне. І я карысна, мне гэта падабаецца, гэта прыемна адчуваць, калі ёсць вынік твоей працы, якую ты робіш. Так склалася, што у абартарыі трапіла моя супрацоўніца. Я зайшла на сваё дзяжурства, як заўсёды, у сераду гэта было. Ну, яна мяне заўважыла, конечно, яна вельмі спужалася. Яна не думала, не планавала мяне там пабачыць. Я не спужалася, я адразу да яе падышла, з ёй паразмаўляла, і высветлілася, што яна вельмі моцна і вельмі доўга пакутавала на крывацёк. Якраз такі, як з той самай гісторыі з Евангелія, якая жанчына вельмі доўгі час хварэла на крывацёк. Я з ёй паразмаўляла, высветлілася, што яна не вельмі добра ставілася да свайго здароўя. Я ёй прыгадала адпаведны ўрывак з Евангелія пра аздараўленне жанчыны, якая толькі сваёй веры аздаравілася, толькі дакранулася да вопраткі Езуса і была аздароўлена. Мы з ёй разам памаліліся. Яна чалавек такі далёкі ад веры, але я адчувала ўсім сэрцам, што яна малілася разам са мной. І так склалася, потым мы з ёй развіталіся. Праз тыдзень яна мяне сустракае на працы, вельмі ўражана са мной, вельмі так эмацыйна паразмаўляла, сказала, што я ее аздаравіла. Ну, я ее, конечно, трошки поправила и сказала, что гэта не я зрабіла, а Езус і Марыя, што цябе дапамаглі, твоя вера аздаравіла цябе. Ее крывацёк спыніўся. Яна баялася, што ёй будуць рабіць аперацыю, а я пасля размовы са мной, нашы шчырыя малітвы і яе веры ў гэты момант, яна аздаравілася. Такіх прыкладаў выздараўлення жанчын вельмі шмат. Яны розныя, па-рознаму дзейнічае Бог. Складваецца так, што жанчына вось-вось уже ідзе на аборт, але просіш Духа Святога, просіш Езуса, Марыю, і складваецца так, што ёй адказваюць лекары па нейкай прычыне, таму што недахоп
аналізаў альбо нейкія іншыя абставіны, і жанчына захоўвае гэтае дзіця. Такія моманты вельмі натхняюць сябе на дальнейшае служэнне. Ну і таксама сваёй мальтоўнай падтрымцы мы лекарам дапамагаем, бо ўсё ж такі на маім вопыце я бачу, што яны адносяцца вельмі станоўча да жанчын, яны ўсім дапамагаюць і таксама дапамагаюць нам адмаўляць жанчын ад аборту. Ну, гэта я распавяла толькі так пра сябе, што чым займаюсь канкрэтна я. Наш легіён у Магілёве на сённяшні дзень не такі вялікі. У свой час ён быў больш, шмат чалавек там было. Мне вельмі пашасціла трапіць у той час, калі там былі такія знакамітыя легіянеры, як сестра Ірына. Яна была ад самага пачатку легіёна Марыя з Магілёва. Ёй вельмі багаты жыццёвы вопыт, была за каталіцкую веру выслана ў Казахстан. Вельмі шмат працярпела за каталіцкую веру. Такая ж наша сястра была Данута. Яна з захаднай Беларусі, таксама дзяцінства было ў нёй вельмі цяжкае, і праз усе цяжкасці не страціла веру і навучала мяне як легіянерку. Яна мне перадала вопыт, за што я вельмі дзякую. На сённяшні дзень у нас не шмат людзей у легіёне, но мы не падаемся роспачу, усе заняты сваёй справай. У агульнай часткі ў нас старэлыя людзі, яны усе у нас актыўныя легіянеры, яны ў нас дзяжураць у касцёле і праводзяць апостальскую працу сярод тых людзей, якія наведаюць наш касцёл. Гэта вельмі важна, таму што прыязджаюць за нас з розных краін, з Расіі, з Літвы прыязджаюць і ўсе цікавяцца нашай культурай, як тут у нас што адбываецца, таму вельмі плённа працуем. Больш такая актыўна са мной яшчэ служыць легіёне Марыя, сестра Вікторыя. Яна вельмі адданая свайму служэнню, яна працуе, дапамагае ў касцёле святого Антонія, таксама на Магілёве у нас ёсць такі касцёл. Яна з'яўляецца прадстаўніком Карытаса ў Магілёве, вельмі цяжкая праца, вельмі занятая, дапамагаю ксяндзам там па ўсім гаспадарчым справам. Таму вот так вот мы працуем. Наш легіён, молімся аб новых пакліканнях, каб да нас прыхадзілі людзі, асабліва моладзь, таму што не хапае апостальскага запалу, вось каб любілі людзей, каб дапамагалі ім навяртацца. Дзякую. Некалі пан Бог паклікаў Гедеёна, каб сабраць войска ізраільскае і выступіць супраць асірыйцаў, каб атрымаць, вызваліць зямлю в Ізраілі ад іх. І ён такім цікавым чынам гэту пабеду, перамогу гэту рыхтаваў. Ён сказаў, ён пачаў гаварыць Гедеёну, каб ён змяншаў колькасць вайскоўцаў. Іх на пачатку было 20 000, а у выніку аказалася асталося 300 чалавек. І тады Бог сказаў, ну вось цяпер я дам вам перамогу, да? То есть Бог дакладна сказаў, што сіла яго не ў колькасці, а ў якасці. Вось. І галоўным пакліканнем легіянера Марыі з'яўляецца не наша апостальства, а наша дасягненне асабістай святасці ў жыцці. Менавіта гэта пакліканне Бог хоча в першую чаргу, каб мы стаялі на гэтым шляху, гэтым накірунку рухаліся, удасканальвалі сябе па вучэнню де Монфора. Гэта значыць, чым мы больш належым Марыі, тым больш належым Богу. Вось. Таму вось гэтыя перамогі на самой справе, пра которую сказала сестра Лідзія, яны сапраўды вельмі ўражваюць, і мы бачым, што это адбываецца там, дзе наша прысутнасць не вельмі вялікая. То есть там не густа, да? Вот. Да. Ці дазволіце мне дадаць, наколькі важна наша малітва, нават калі мы разумеем, што нічога не атрымліваецца. Мы ж, напрыклад, не ведаем, як сталася жыццё той жанчыны, якая, напрыклад, усё ж такі зрабіла аборт. Можа, так неабходна, каб яна прайшла праз гэта выпрабаванне ўласнае, каб потом зразумець і дапамагаць уже іншым.
Таму наша праца вельмі важная, і толькі з даверам да Матачкі Божай і яе ласкавых ручак мы давяраем сваю працу і абавязкова перамагаем у кожным выпадку, нават у самых, так сказаць, канчатковых справах. Да, у Бога так зроблена, што памылка, падзенне, яно часта з'яўляецца яшчэ большай міласэрнасцю. Так. І нашы грахі гэта таксама шлях да збаўлення. Часцей за ўсё чалавек праз падзенне пасцігае любоў Бога, яго міласэрнасць, якая, як мы молімся ў літанні да Божай міласэрнасці, узнімае нас з няшчасця граху. Вось. Таму я хочу сказаць, што легіянеры Марыі гэта найперш грэшнікі. Найлепшыя і найбольш адданыя шчырыя легіянеры гэта тыя, хто мае уласны досвед грахоў, уласных грахоў, і праз гэта імкнецца менавіта дапамагаць менавіта такім людзям. Вось. І у нас яшчэ ёсць брат Алесь. У нас легіёне Марыі прынята так звяртацца, брат і сястра, і казаць, што нашы легіянеры ці маладыя, ці не вельмі маладыя. Вось у нас. І я не ведаю, як сказаць пра Алеся, што я не скажу, што ён не вельмі малады легіянер. Па вопыту, па досведу ён вельмі малады легіянер. Але вось гэты невялікі досвед, ён ужо, я бачу, што гэта мае вельмі багаты плён, бо таксама праца легіянерская сярод грэшнікаў, і нават такі досвед служэння там, дзе зноў жа пануе смерць, наведванне хоспіса. Вось. Таму попросім брата Алеся, каб ён трошку распавёў пра легіён Марыі, пра сябе ў легіёне Марыі, пра то, як ён там знайшоўся ў гэтым легіёне Марыі, і ўвогуле пра свой жыццёвы шлях, сваё пакліканне. Хвала Христу, шановныя слухачы і глядачы нашыя. Я недавно прыйшоў у легіён Марыі, вось яшчэ фактычна не з'яўляюся легіянерам, можна сказаць, навіцыям у гэтым прыгожым такім і добрым руху хрысціянскім. Вось, але першы кантакт у мяне адбыўся з легіёнам Марыі, відаць, недзе гадоў 20 таму. Вось. І, нейкія такія, можна сказаць, жыццёвыя варункі не далі мне магчымасці тады прыйсці ў легіён. Вось. Але апошнім часам, я не ведаю, чым гэта можна патлумачыць, это быў нейкі такі інстынктыўны, як бы, порух душы. Вось. І мне падаецца, што у мяне быў такі папярэдні кантакт з паннай Марыяй. Вось. Яна са мной пра нешта мы з ёю размаўлялі. Вось. І калі я быў у Буцлаве неаднаразова, то неяк заўсёды адбывалася такая нейкая унутраная гутарка з ёю. Вось. Тое ж самае адбывалася і тут. Я неяк пастаянна маліўся літанію да Маці Божай, літанію, і неяк таксама гэта было такім, я не ведаю, нечым такім, што як бы не ад мяне залежала гэта. Вось. І прыйшоўшы ў легіён Марыі, я яшчэ кажу, што я яшчэ не з'яўляюся легіянерам, паколькі яшчэ не прайшоў гэтыя выпрабаванні патрэбныя для гэтага. Вось. Сапраўды выпрабаванні ці проста такая падрыхтоўка? Рэч у бо тым, душа што чалавека гэта невядомая справа, і так бывае, што чалавек на сапраўды выпрабаванні праходзіць духоўныя. Сапраўды, это былі такія выпрабаванні. Мне здаецца, што пан Бог нас габлюе, так бы мовіць, абгаблёвае, так. Пазбаўляе нас ад тых рэчаў і тых, скажем так,
грахоў, якія нам перашкаджаюць. Хорошее слово, хаблюя. Так. Глеба, земля. Вось. І, ну, прыйшоўшы у легіён, ну, на першых гэтых, ну, мы рабілі першыя такія, можна сказаць, наведванні, значыць, дыспансера, так? Наркалагічнага дыспансера. Ось, і мяне ўразіла тое, што там людзі, здаецца, ну, як бы, якія апынуліся на дне жыцця, так, але мне падалося, што яны бліжэй да Бога, чым нават некаторыя вернікі такія, якія уже... Это правильная формулировка, але яшчэ так больш дакладна Бог бліжэй да іх. Мабыць, так. І яны, калі Бог, ну, Бог, скажем, прыкладае найбольш намаганняў менавіта ў накірунку такіх людзей, і гэта ў іх праяўляецца і преламляецца вось гэта яго любоў, міласэрнасць, которую ён праяўляе для грэшнікаў. Бо, ну, я скажу, што мы за лесем ходзім і шмат такіх сведчанняў слухаем людзей, которых Бог падымае з дна, просто з дна, там і наркотыкі, і срокі турэмныя, і самае дно, і вось гэтага дна Бог уздымае свае шэдэўры, да? То есть вось там просто гразь, да, гліна, урэшце. І вось Бог бярэ гэту гліну, гэту гразь, і Божая міласэрнасць вылеплівае сапраўдныя шэдэўры, сапраўдную Божую міласэрнасць мы бачым у гэтых сэрцах. Ну, сапраўды. Ну, і гэтыя людзі, вот, мяне таксама здзіўляе тое, што яны, скажем, больш духоўныя, больш, я б сказаў, нават і больш інтэлектуальна развітыя. І вось гэта, ну, неяк натхняе тое, што людзі гэтыя, ну, такім, ну, скажем так, на такім дне ўжо, так, але яны, ну, маюць інтэнцыю такую для таго, каб падняцца з гэтага дня. Ось. Ну, і таксама пабылі мы адзін раз, пабылі таксама ў хоспісе. Ну, там ляжаць людзі, якія рыхтуюцца да смерці. Ось. Таксама адбывалася з імі размова, і, ну, я пабачыў на свае вочы, якія цуды можа тварыць Марыя з гэтымі людзьмі. То есть, ну, такія закаранелыя грэшнікі, яны вяртаюцца, як бы перад сконам вяртаюцца да лучнасці з Богом. І это, ну, сапраўды, это чалавек, які, вот, ну, сястра Ірэна, яка хадзіла са мной разам у хоспіс, она распавядала, што людзі, якія, ну, так былі супраць таго, каб, ну, скажем, паспавядацца і так далей. Яна прыходзіць на другі дзень, яны гавораць, прыходзіў бацюшка, і мы, гавораць, паспавядаліся. Это людзі, якія адмаўляліся ад споведзі. Вось, і гэта, ну, таксама такое сведчанне вот этой боскай сілы Марыі, якая можа вяртаць гэтых людзей да лучнасці з Богом. Так, там, дзе пануе грэх, там таксама бруіцца Божая міласэрнасць, да? І вот там, дзе ёсць смерць, там, куды нас пасылае, гэта сапраўды гэта месцы вельмі такія сумныя месцы. І мы ведаем з паслання Езуса Міласэрнага праз дзённік Фаўсціны, што ён часцей за ўсё завострыў увагу на тое, што каб малілі свяночак да Божай міласэрнасці сярод, калі паміраючых, да? Вось. Я думаю, што вось гэтыя прыклады, там, дзе ёсць смерць і душа знаходзіцца ў самай вялікай небяспецы, яны найлепшыя прыклады прысутнасці Божай міласэрнасці сярод гэтых людзей. І вось гэта змаганне са смерцю, да якой пакліканы нашы легіянеры, ну, яно сапраўды цудоўнае, вельмі патрэбнае.
і патрэбна, каб Бог прысылаў на дапамогу нам яшчэ іншых людзей. Вось. Я думаю, сестра Лідія яшчэ нам нешта раскажа пра свае размовы у Бартарыі. Ну, что сказать? Конечно, ёсць такі момант, што людзі, чаму яны прыходзяць да гэтай высновы зрабіць аборт? Ну, конечно же, як брат Алесь сказаў, што чалавек, які там пайшоў там, на п'янства або наркотыкі, ён апынуўся ў нейкай складанай сітуацыі, і ён шукае дапамогі ў нечым іншым. Тое ж самае і з жанчынамі, якія хочуць зрабіць аборт. Яны, як усе адна, апынуліся ў цяжкай сітуацыі. І сапраўды, што нехта супраць, хто-то падгаворвае, родзічы альбо родная маці, нават і так бывае, родны муж, альбо недахоп матэрыяльнага стану. І, канешне же, гэта ўсё ўплывае на жыццё чалавека. Калі няма дапамогі са стараны, і маральнай, і псіхалагічнай, і калі чалавек не жыве з Богам, прыняць рашэнне захаваць дзіця вельмі цяжка. Я ніколі не асуджаю гэтых жанчын, я іх вельмі шкадую. І кожную жанчыну, калі я прыхажу ў Бартары, я вельмі моцна люблю. Увогуле я люблю увесь беларускі народ. А калі я бачу, што чалавек знаходзіцца ў небяспецы альбо такой вот сітуацыі, мне такое вось імкненне ўнутры адразу, што нават хочацца нешта ад сябе адарваць і даць ёй, каб толькі яна супакоілася, каб ёй дапамагчы, каб ёй абняць, каб пашкадаваць яе. Гэтых жанчын трэба проста пашкадаваць. Конечно же, я расстраиваюся, што яны ўсё ж таки прымаюць рашэнне, но опять ж таки, то, што тварыцца у іх душах, гэта вельмі цяжка меркаваць і асуждаць ніколі нельга. Толькі малюся з дапамогай паны Марыі яны навяртаюцца да Бога, зразумеюць, вось, што ўсё ж такі самае каштоўнае, што ёсць, гэта жыццё чалавека. На маім уласным вопыце складваецца так, што калі ты самаадрачаешся ад сябе, як вучыць нас Езус, браць свой крыж і несці, адрачаешся ад усяго, ад грошаў, ад матэрыяльнага добрага стану і гэтак далей, ты атрымліваеш такую ласку, такія духоўныя багацці, якія ты больш нідзе не атрымаеш ніколі. І калі ты выбіраеш жыццё дзіця, таксама ёсць такія жанчыны, якія пайшлі да нашых такой арганізацыі «Адкрытыя сэрцы», ім дапамагаюць там актыўна псіхолагі і матэрыяльнымі рэчамі дапамагаюць. Яны захавалі дзіця, яны адразу атрымалі ад Бога бонусы. Всё, што у чым яны былі, у іх быў недахоп, яны тут жа атрымалі. І таксама узбагацілася іх духоўнае жыццё. Таму заўсёды трэба памятаць аб тым, што наш жыццёвы крыж несці вельмі прыемна. Служыць у легіёне Марыя цяжка і адначасова прыемна. Радаваць людзей Божым словам, дапамагаць ім, суцяшаць, адказваць на іх пытанні, дапамагаць у складаных псіхалагічных сітуацыях. Гэта вельмі, вельмі прыемна. І хацелось бы вельмі, конечно, чтобы гэта зразумелі як мага больш людзей. Таму служэнне народу, служэнне людзям, служэнне дабру праз легіён — гэта тое, што трэба. Трэба мне, трэба вам. І трэба тым людзям, якія, можа быць, думаюць, но яшчэ вагаюцца. І я ім перадаю усе свае зычанні аб тым, каб яны не вагаліся, што легіён Марыя — гэта якраз таки тое месца, дзе ты можаш сваю бязмежную любоў, якая ў цябе ёсць, даваць другім людзям і атрымліваць ад гэтага адпаведныя плёны.
Да, сапраўды, месца граху гэта месца, дзе ты атрымліваеш найбольшую радасць і адчуваеш сябе найбольш шчаслівым чалавекам. Ты прыходзіш і бачыш гэтага грэшніка, і ты не разумееш, у тваім сэрцы прачынаецца такая любоў, яна звышнатуральная, яна не твая. Ты па-чалавеча гэтага чалавека ніколі б так не любіў, але ты разумееш, што ў табе яго любіць Езус, любіць Марыя. І вось дзяліцца гэтай любоўю, гэта шчасце для цябе, але яшчэ большае шчасце, калі ты бачыш, што вось гэта нешчасныя людзі, которые так падаюць, яны падаюць толькі ад таго, што яны не атрымалі ў жыцці любові, яны замест любові атрымлівалі нейкую жорсткасць, эгоізм ці яшчэ нешта. І вось гэта дакрананне любові, я хочу сказаць, што па уласнаму жыццю, уласнаму жыццёваму вопыту хочу сказаць, што я з Богам толькі таму, што ў сваім жыцці да мяне дакранулася яго любоў. І я пакліканы рабіць тое ж самае для іншых. Я хачу, каб праз мяне да сэрцаў, да нешчасных, першую чаргу людзей, которые не ведалі, не пазналі любові Бога, таксама Езус дакрануўся сваёй любоўю. Міжгор'і Маці Божая часто узгадывае, што няма людзей неверуючых. Есть люди, которые не познали любовь Бога. Мы покликаны познавать любовь Бога и покликаны эту любовь дарить іншим, докранаться до інших сердцев. Ну, повторюся, что в моем житті были люди, праз яких Маці Божия вельми моцно поцеловала мое сердце. Это моя прабабуля, бабуля, мама. Это три женщины, которые, ну, сапраўды были присутностью и любовью Панны Марии. І калі я задумываюся над тым, адкуль у мяне такая любоў, прывязанасць да Маці Божай, я просто ведаю, што яна мяне шмат разоў пацалавала ў маё сэрца. І цалавала яна ў дзіцячае сэрца, которое лепш за ўсё гэта адчувала гэту любоў, гэтыя пацалункі. Вось. Цяпер я ведаю толькі адно, што я гэтым павінен дзяліцца з іншымі. І гэта ёсць пакліканне легіянерам Марыі. І крыху дадам, што пакліканне легіянера Марыя змагацца са злом, з д'яблам. Мы самая моцная сіла супраць яго. Але я дадам, што мы можам перамагчы зло толькі любоўю. Вось калі ты любіш чалавека, нават калі ён самы там апошні грэшнік, или нешта там ця злое кажа, вось калі ты яго любіш, д'яблу ў гэты момант вельмі кепска робіцца. Трэба любіць. Каб служыць у легіяне, трэба любіць людзей. Трэба любіць сваю бацькаўшчыну і свой народ. І тады пераможам зло. Брат Алесь, напэўна, это пацвердзіш, што самы галоўны досвед легіёна Марыі гэта вучоба любіць іншых людзей і любіць тых, хто не верыць у Бога, тых, хто не ведае, любіць сваіх ворагаў найперш. А любіць ворагаў разам з Езусам і з Марыяй, гэта найбольшая салода. Дзякую вялікі сестре Лідзіі і брату Алесю за это маленькое сведчанне пра любоў Езуса і пра любоў Марыі. У сваім Евангелии, который написал Лука, Езус распавядае нам такую прыпавесць. Это прыпавесць аб зернях, якія сейбіт сеяў, і гэтыя зерні падалі ў зямлю. Прычым яны падалі ў розную зямлю. Была зямля пры дарозе, былі камяні, было пустазелле, але была яшчэ зямля добрая. І некаторыя зерні ўпалі ў добрую зямлю. І менавіта ў добрай зямлі яны, упаўшы, прынеслі найлепшы плён. Прычым не то, што найлепшы, а вельмі вялікі плён. Глядзіце, што Езус кажа. Іншае ўпала ў добрую зямлю, і калі ўзышло, прынесла плён у 100 разоў большы. У 100 разоў. Это вялікая лічба. Кажучы гэта, заклікаў, хто мае вушы, каб слухаць, няхай слухае. Езус заклікае, каб мы уважліва слухалі яго слова і вось каб глыбока паразважалі над гэтай прыпавесцю.
И что же у нас такая земля, которая принесла такі великий плён? Гэта безаганнае сэрца Марыі. Я думаю, што калі так скажу, то не памылюся. Гэта добрая земля. Это ёсць зямля Марыі. Менавіта ў гэтай зямлі, калі мы сеем, калі Езус сее, гэта зямля прыносіць вялікі плён. Легіянеры Марыі — гэта тыя, хто імкнецца жыць і служыць з сэрцамі, з'яднанымі з сэрцам Панны Марыі. Вось. Калі Бог прыносіць у нашых сэрцах плён, то адпаведна для таго, каб гэтым падзяліцца з іншымі. І далей Езус кажа, гэта мы ўжо цытуем тэкст з Евангелія ад Мацвея, 25 раздзел, 23 верш. Гаспадар ягоны сказаў яму: «Добры слуга, добры і верны. У малым ты быў верны, над многім тебе пастаўлю. Увайдзі ў радасць гаспадара твайго». Езус кажа, што ён не патрабуе ад нас многа. Ён патрабуе дабрыні і вернасці ў малым. Легіён Марыі — гэта такое пакліканне, которое шмат не патрабуе. Яно патрабуе вельмі мала. Але найперш яно патрабуе дабрыні і вернасці ў гэтым пакліканні. Вось. І плёнам і узнагародай вось за гэту вернасць Бог нам дае радасць гаспадара твайго. Гэта значыцца сваю радасць. Узнагарода кожнага для нас, калі мы будзем верна служыць Богу разам з Марыяй, будзе радасць і вечная радасць. Сестра Лідія нешта хацела дадаць. Ну, яшчэ мне такое на розуме выраз, трошки мадыфікаваны па-легіянерску, скажем так, на легіянерскай мове. Словы Караткевіча. Я думаю, што вось гэтымі словамі можна кіравацца пры апостальскай працы легіянерскай нашай. Рабі нечаканае, рабі, як не бывае, рабі, як не робіць ніхто, праз Марыю і з Марыі, і тады пераможаш. Ну, на гэтым закончым наша сведчанне. Дзякуй вялікі. Дзякуем. Вялікі дзякуй брату Алесю і сестре Лідіі, што яны падтрымалі гэту справу, падтрымалі Марыю ў сваім імкненні збаўляць душы на нашай зямлі. І няхай гэта наша зямля стане цалкам і назаўсёды зямлёй Марыі. Хвала Езусу Христу. На векі вечныя. Амен. Терра Марія, шляхам легіянера Марыі.